Добрый день, меня зовут Мирослава Карбанович. Я вучуся ў 4 класе сярэдняй агульнаадукацыйнай школы номер 4 гарады Жодзіна. Я ганаруся тым, што я беларуска, і я люблю сваю беларускую мову. І вядома, мне падабаецца чытаць кнігі на беларускай мове. Сёння я хачу расказаць вам пра кнігу сучаснага пісьменніка Яўгена Калашнікава «Каза адпушчэння». Гэта кніга стала пераможцай літаратурнага конкурсу «Літ-ап», фінал якога прайшоў у рамках юбілейнай 30-й мінскай міжнароднай кніжнай выстаўкі ярмаркі. «Каза адпушчэння» — гэта не проста кніга, гэта зборнік апавяданняў пра дзяцей і жывёл, пра сяброўства і спагадлівасць, пра цікавыя выпадкі, якія адбываюцца з дзецьмі і людзьмі наогул. Чым мне спадабалася кніга? Тым, што яна напісана пра такіх жа дзяцей, як я. У апавяданнях Калашнікава дзеці радуюцца і смучаюцца таксама, як і мы ў нашым паўсядзённым жыцці. Я чытала і пазнавала сябе. Героі апавядання гуляюць, знаходзяць сяброў, пераадольваюць цяжкасці, вучацца справядлівасці і любові да працы. І часам вельмі карысна паставіць сябе на месцы героя. Як бы я паступіла, каб адчувала ў такой жа сітуацыі? Ёсць у кнізе і апавяданні пра дзяцей і маці ў гады Вялікай Адчайнай вайны, пра тое, як складана было не толькі дарослым ваяваць, але і дзецям заставацца без бацькоў. Пра гэта чытаць было цяжэй, але нават у тых апавяданнях было месца цяпла, дабрыні і неймавернай людской падтрымцы. Мне не хацелася заканчваць чытаць гэтую кнігу, бо я пасябравала з героямі апавяданняў. Здаецца мне, што сустрэчу ў калідорах школы Марэльку Дзюрмовачку, паклічу гуляць Ксюшу з Шарханам, пагажуся з Лідачкай, што пераменкі ў школе вельмі кароткія.